Хвала Христу! Дарагія жыхары Слуцка, Случчыны, шаноўныя парафіяне і госці, хочацца у гэтую найважнейшую урачыстасць хрысціянаў з мёртвых паўстання Пана пажадаць вам супакою і добра. Святы Павел у пасланні да карынцянаў напісаў: «Калі б Христос не з мёртвых паўстаў, дарэмная наша вера». Тым самым мы вызнаем, што наша вера мае сэнс. У гэты час, напоўнены неспакоем, турботамі, Езус прыносіць сваё благаслаўленне, прыносіць перамогу, жыцця над смерцю, святла над цемраю. Таму хочацца пажадаць, каб у нашых сэрцах, у нашых сем'ях, у нашым Слуцку і Айчыне панавалі супакой і дабро, панавала гэтае святло і жыццё, якое Езус дае кожнаму, хто да яго прыходзіць. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.